Кася, а калі вось гэтыя? Ой, симпатичненькие. А паспрабуй яшчэ гэтыя. Добра. Так, ну як? Цудоўна. Ты нібы сапраўдная каралеўна. Дякую. Вось іх і надзявай. О, добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Тут мяне Кася на дзень нараджэння збірае. Як вам такія завушніцы? Ты надзявай, не сумнявайся. О, з'явіўся, не запыліўся. Вітаю вас. Прывітанне, сябры. Лесик, что с тобой? Чему у тебя такі дзіўны голос? Не ведаю. Мне яшчэ холодна чамусьці. І горлачка баліць. А ну-ка, покажи яго. И что там? Мне покажи. Ой-ой-ой. Ты что там? У тебя горло такое чырвонае, просто жах. Болеть, кажешь? Вельмі. Лесечек, ты захварэў. Тебе тэрмінова трэба захутаць у цёплую коўдру. Так, правильно, зараз. Так. Ну як, сагрэўся? Пакуль не. Бедны Лесик зусім захварэў. Ага, трэба заварыць яму малінавай гарбаты. Смачненькая гарбата з малінавым варэннем, так? Ага, з малінавым. Ну як, ты сагрэўся? Так, мне крыху цяплей. Дзякуй, дзяўчынкі. І чаму ты захварэў? На вуліцы ж вельмі цёпла. Адкуль я ведаю? І сам не разумею, чаму. Будзем высвятляць. Расказвай, што ты учора рабіў? Ну что? Днем мы с сябрамі на вуліцы гулялі. Ага. Бегалі, смяяліся. Было так спякотна, што вельмі захацелася піць. Ага, і што далей? Мы пайшлі да аднаго хлопчыка. Налілі холодненькай вады. Яшчэ і льду туды дадалі. Выпілі, і адразу стала не так горача. І шмат вы ледзяной вады выпілі? Шмат, па 2 кубачкі кожны, а потым... Добра, далей можаш не працягваць. Чаму? Бо я зразумела, за чаго захварэў Лесик. За чаго? За ледзяной вады. У спякоты яе вельмі прыемна піць, але і вельмі лёгка захварэць. Як Лесик. Так, ангіна з гарантыяй. Ой, мусіць і праўда. Бо ўсе мае сябры патэлефанавалі і сказалі, што таксама захварэлі. Вось бачыш, з халоднай вадой і марозівам у спякоту трэба быць вельмі асцярожным. Пакажы лоб. Тэмпература ёсць. Трэба выклікаць доктара. Ой, не трэба, не Трэба, Лесик, трэба. Каб выздаравіць, давядзецца табе сядзець і піць лекі. І ўсё будзе добра. А можа, доктар прыйдзе і не стане лекі выпісваць? Наўрад ці. Ён табе яшчэ і уколы выпісаць можа. Не, я тады схаваюся. Вось так. Ах так, мы для цябе стараемся, а ты... Але ж доктар страшны. Эх, і не сорам табе. Такі вялікі зайчык, а доктара баіцца. Не баюся. Та ты што? Так, асцерагаюся крыху. Зразумела, ўсё ж баіцца. Лісічак, але ж мы будзем увесь час з табой. Так, мы цябе не пакінем. Праўда? Вядома. Усё, вы пакуль мультик паглядзіце, а я доктара выклікаю. Ну добра, выклікай. Хварэць сапраўды не хочацца. Ну, як настрой у нашага хворага? Я сагрэўся і павесялеў. Можа, ўжо выздаравеў і доктара не трэба. Пабеглі на вуліцу. Выдумаў. Сёння з дому не ногой. Я выклікала доктара, ён прыйдзе і выпіша табе лекі. Я перадумаў. Не хачу доктара, не хачу лекі. Яны нясмачныя. Ну ты за сваё. А хутчэй выздаравіць хочаш? Хачу. Тады давядзецца пацярпець. Ты ж не хочаш доўга дома прасядзець? Не, дома сядзець зусім не весела. Асабліва, калі вы ўсе гуляць пойдзеце, а я не.
Мы же обещали, мы тебя одного не покинем. Будем читать тебе книжки, глядеть разом мультики. Правда? Ух ти! Ви сапраўдныя сябры! Дякую вам. Ось хочешь, мы зараз разом почитаем что-нибудь из электронной энциклопедии. Ты же энциклопедии вельми любишь. Так, люблю. І вядома хачу. А пра што? Про что ты сам захочешь? Хачу... О! Про гісторію електричної лямпочки. Будет тебе лямпочка. Так. О, знайшла? Так читай хочей, Лесик же хворий, не може. Так, я б почитав, але у мене горлочко болить. Вядома, бережи голос. Слухайте. Освятляти своє житло чоловік почав, як тільки навчився здобувати огонь. Так это мусить було вельми давно, у першопитні часи. Правильно. Спочатку печори освятляли вогнищем. Потім придумали робити походні. Позднее у хатах стали запаливать лучины. З'явились восковые свечки. Это и были первые продки лямпы. А коли з'явилися самі лямпи? На шмат поздней, у 19 стагоддзі. Але спочатку і вони були зовсім не такими, як зараз. А якими? Газовыми и керосиновыми. Хорошую вадкость наливали у лямпу и опускали туди кнут. Його запалювали і закривали шкільним плафоном. Таких лямпов я ніколи не бачила. Бо їх замінили електричні. Правильно, світло їх з'являється інакше. Електрична енергія проходить про спеціальну спіраль і там починає ярко світитися. І у темному покої робиться світло, як днем. А хто придумав електричну лямпочку? Сказати, що це зробив один чоловік, нельзя. Бо з початку 19 стагоддя многие учені почали проводити експерименти з електричністю. У 1802 году Василь Петров першим у історії перевів електричну енергію у світлову. Праз некалькі гадоў англійський вучений Делару створив першу лямпу накальвання. А у середині 19 стагоддя француз Фуко зробив лямпу для освітлення вулиць. Шмат винаходників пропонували свої варіанти електричного освітлення. Але самим відомим став Томас Едісон. Його лямпа могла горіти долі за усе. І її було нескладно зробити. З того часу електричні лямпи і стали з'являтися повсюль. Невероятно! Хто б мог подумать? Звичайна лямпочка! А яка цікава у яє історія! Так, і у кожної речі яна своя. Ну що, Лесик, тобі сподобалося? Вельми. Дякую вам, сябри. Коли ласка, усе для тебе, ти тільки поправляйся худший. Ага, і протяг мультика так само для тебе. Гляди. Чудовний мультик. Дякую. На здоров'я! До речі, як ти себе відчуваєш? Значно лепей. Побач со мною такі добрі сябри. Може, відмінимо доктора? Ні-ні-ні-ні. Треба, каб ён обов'язково тебе огледів. Ми ж хвалюємося, каб з тобою все було в порядку. Каб ти хоча й поправився. Так. Ех, ну добре. Восіян! Ой-ой-ой, тільки уколів не треба. Спокійно, усе буде добре. Треба хутенько розвітатися з глядачами. Сябри, до зустрічі зранку У нашим домі!